гарячий день, у самом початку лета. Солнце палило, коровы блукали по полю и знясільвалі ад спёкі. Мама Му прогуливалася ўздоўж агарожа и жевала траву. Плясь, плясь, плясь. Гэта прыляцеў Крумкач. Ён ляцеў хутка и зараз з шумам опускаўся на загарадзь. Прывітанне, Крумкач, рада цябе бачыць. Прывітанне, мама Му, я вельмі спяшаюся. Як добра, што ты мяне наведаў. Ну так, а наогул часу ў мяне няма. І ўсё ж таки я прыляцеў, мама Му. Мне сёння трэба. Дзень. Гэта на велосипедах праехалі дзеці. Яны булбаталі адзін за адным і гучна смяяліся. Эх, Му, як жа гэта прыгожа. А ведаеш, чаго мне хочацца, Крумкач? Как? Поняцця не маю. А як наконт цябе? Можа быць, ты ведаеш, мама Му? А мне вельмі хочацца навучыцца ездзіць на велосипедзе. Как? Ущипните меня за пётки, мама Му. Ты ж корова. Коровы не умеют ездить на велосипедах. Не умеюць, так. Вось мне і хочацца навучыцца. Не, яшчэ раз не. І не вучыся, і не катайся. Ты не уяўляеш, які у тебя будзе выгляд, а? Прыгожа, па-мойму. Не горш, чым у дзяцей, калі яны едуць на велосипедзе. Нічога у цябе не выйдзе, как? У нашым лесе ніхто не умее ездить на велосипедах, а значит, ніхто цябе не навучыць. Паслухай, Крумкач, на велосипедах катаюцца дзеці. Напрыклад, Ліна, ёй 6 гадоў. Я ёй патэлефаную і спытаю, ці навучыць яна мяне ездзіць на велосипедзе. За агарожай побач з дарогай стаіць тэлефонная будка. Часам, калі ніхто не глядзеў на яе, мама Му перабіралася цераз загарадзь і размаўляла па тэлефону. Дзень. Алло, мама Му, гэта ты? Му, ну так я. Прывітанне, Ліна. Я хачу цябе запытаць. Так, а пра што, мама Му? Мне вельмі хочацца навучыцца ездзіць на велосипедзе. А як гэта зрабіць? На полі гэта будзе цяжка зрабіць. Там шмат камянёў і кустоў, яшчэ канавы. Ну, гэта зразумела, але ўсё роўна я хачу навучыцца. Што ты рабіла, калі сама вучылася ездзіць на велосипедзе? Я вельмі імкнулася да гэтага. Тата падштурхоўваў мяне ў час язды, а я падала. Было балюча. Я пачынала зноў і так шмат разоў. А колькі разоў я падала, не злічыць. Усё ж такі я старалася, зноў і зноў падала. І што, так і мне падаць без канца і разбівацца? Не, потым ты навучышся і зможаш ездзіць. І ўсё будзе добра? Не адразу. Калі я ехала ў самы першы раз, то заехала ў сцяну. Заехала ў сцяну, не паспела затармазіць? Я не ўмела, бо спачатку вучыцца ездзіць. Трэба навучыцца ездзіць, а потым ужо тармазіць. Ну, гэта зразумела. А хто будзе мяне падштурхоўваць? А хто ж, як не Крумкач? Ну, я яго спытаю аб гэтым. Да пабачэння, Ліна. Вялікі дзякуй. Да пабачэння, мама Му. Велосипед рыпеў і трашчаў даволі гучна. Чулася рыпанне і трэск, калі мама Му наязджала на галінкі. Так яна вучылася ездзіць на велосипедзе па полю. А Крумкач махаў крыламі ў паветры побач з ёй. Как? Не буду подштурховывать, как? Ніколі нават не подумаю, подпихивай цябе сама. Паслухай, Крумкач, я зараз звалюся з велосипеда. Кар, осторожно, мама Му, напереди камень. О, бух! Мама Му наехала на вялікі камень і з грукатам звалілася. Села, выставіўшы ногі наперад. Ну вось, бачыш, нічога не выйдзе. Коровы не могут ездить на велосипеде. Ой-ой-ой, напэўна, Ліна казала правду. Вельмі цяжка вучыцца ездзіць там, дзе пасуцца каровы. Занадта шмат камянёў і кустоў. Пойдзем на дарогу, Крумкач. Ай-яй-яй, не, на дорогу нельга. Куды заўгодна, толькі не на дорогу. Корова на велосипеде поедет по дороге. Ой, я готова подштурховывать, я буду тебе подштурховывать, даю слово, але толькі на полі. Вось і выдатна.
Мама Му взлезла на велосипед и натиснула на педали. Крумкач стал подштовхивать ее. Поглядите только, что я роблю. Ой, подштовховываю корову. Ты такие добрые. Осторожней, мама Му, напереди яма. Я не умею. Бачишь, напереди яма, мама Му. Я не умею тормозить. Мама Му Ой. с великой тяжкостью поднялась. Ой-ой-ой. Но у ее болела нога, и все ж таки знов залезла на велосипед. Ой. Коровы не умеют ездить, а я все ровно навучуся. Как? Ну, ничего у тебя не тримається. Мама Му стала на всю моц тиснуть на педали. Ее не трималася, и она поехала, а Крумкач теперь не поспевал за ее. Я, княжо, не трималася. Докатавшись, яна присела под древом, как приходит подшить. Крумкач присел поруч. Тормозить я еще не навучилася. А коль ты не научилась ездить на велосипеде, на поле была тишина, а от твоего велосипеда столько шуму. Княжо, а велосипеди, які котяться по дорозі, амаль не шумять. Ну, зрозуміло, навіщо не сидять корови. Не, Ліна не здарма каже, що буде значно лепш, коли ми поїдемо по дорозі. Не, Кар, і ми там більше не говоримо. А чому? На дорозі машини. Ну ти погляди, Крумкач, на дорозі нема ні водної машини. А ти подумай, що буде, коли хтось поїде. Кар, і убачить, що на велосипеді їде корова. Я не хочу этого бачити, мені буде соромно. Але послухай, Крумкач, тут я звалюся у канаву. Усё, мама, мне нема часу, мне пора додому. Бывай. Коли хочеш, я можу довести тебе до дороги. Оттуль тобі буде ближей до хати. Ой, ну добро. Уже Сядай. наступал вечер. Стемнело. Мама Му затормозила. Ну все, мне пора. Не ведайте, знайду я завтра час наведать тебе. Покуль, бывай, мама Му. Покуль, Крумкач! А Миллион ничего не пошел, потому что был уже далеко в своей лесе.